Будаўніцтва прадпрыемства «Гомельшкло» толькі пачыналася, калі на пляцоўку ў 1933 годзе прыйшла Еўгенія Пракапенка, першая прадстаўніца дынастыі Пракапенка-Шамаевых. Валянціна Шамаева – яе ўнучка, для якой гэты завод заўсёды быў проста наш. Яна вырасла ў пасёлку, дзе ўсе дарогі вялі да прахадной прадпрыемства. І ў 1967-м, пасля школьнага званка, яна нават не думала, куды ісці. Спачатку вадзіцелем, пасля вучобы аддзел працы. І так да пенсіі. Заўсёды побач з тымі, хто плавіў шкло. После окончания школы я пришла работать на завод и отработала на заводе до 2005 года, до ухода на пенсию. Живя в этом поселке, и родители, и все были, ну и куда, собственно говоря, вот так и пошли. Это наш завод. Когда какие-то неполадки сейчас на заводе, то очень болезненно отражается на всем. Бацькі, бабуля, дзядуля – усе працавалі тут. Агульны стаж дынастыі Пракапенка-Шамаевых, а гэта амаль 10 чалавек, больш за 200 гадоў працы. Ім не трэба тлумачыць, што такое пераемнасць. Пляміннік Валянціны Мікалай і яго жонка Светлана сёння таксама выбіраюць родны завод і працягваюць дынастыю. Ни дня не жалею. Мне нравится предприятие. И близко, возле дома, не надо никуда ехать. Единственное стекло промышленность в Беларуси такого масштаба. Ну, как бы никогда не жалел. И как бы в дальнейшем, я думаю, дальше будем продолжать работать. Сын учится у меня на первом курсе в Белгуте на факультете управления перевозками железнодорожным транспортом. Никто не исключает, что судьба так повернется, и мы придем, конечно, на завод, потому что это та же самая логистика, и как бы у нас тоже отгрузка железнодорожным транспортом производится. Из этого, может быть, мы придем и продолжим дальше нашу династию. Я люблю наше предприятие, я как бы за него болею душой, как бы мне хочется, чтобы оно росло, процветало, как бы, ну, и все было у нас хорошо. Сціплыя, адказныя і шчыра адданыя сваёй справе. Агульная рыса не толькі дынастыі Шамаевых. Такіх сем'яў у Гомельскай вобласці больш за сотню. Педагогі, урачы, аграрыі. Ёсць дынастыі, чый стаж дасягае 400 гадоў. І кожная з іх з хваляваннем і радасцю чакае першамай, як добрую сямейную традыцыю. Мы гордимся тем, что наши предприятия благодарят наши трудовые династии, ценят их, и их опыт помогает воспитывать, сохранять прошлое, ценить настоящее. И, конечно, наша молодежь – это будущее наших династий. Гомельскія дынастыі – гэта гонар горада і рэгіёна. Традыцыі мірнай працы ў 21 стагоддзі – тое, што забяспечвае незалежнасць нашай краіны. Іх ушаноўваюць. Бо менавіта такія людзі робяць нашу незалежнасць трывалай, а будучыню надзейнай. Дар'я Дрожжа, Ігор Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель».